кроме женщины, настоящего наследника для нас родить никто не сможет. Каждой даме от природы Господь в большинстве случаев попустил родить множество деток. Если кто-то думает, что заставив людей рожать, иметь детей, мы получим больше солдат, больше защитников Отечества, это все глупости, это все фантазии стареющих диктаторов. З вами Ганна Соус і новы праект «Радыё Свабода. Не толькі жанчыны», у якім мы будзем размаўляць пра правы людзей рознага полу, ЛГБТК плюс супольнасць і гендерныя стэрэатыпы ў грамадстве. Пачнем мы з Расіі, дзе на фоне вялікіх чалавечых стратаў на вайне супраць Украіны улады абмяжоўваюць аборты. Паводле аналітычнай кампаніі РНС Фарма ў 2022 годзе попыт расейцаў на кантрацэптывы вырас на 50-60%, што было звязана з сумневамі жанчын у неабходнасці нараджаць дзяцей, калі ідзе вайна. Тады ж кіраўнік Мінздароўя Расіі Мурашка заявіў пра намер абцяжарыць доступ да прэпаратаў для перапынення цяжарнасці. У 2023 годзе прыватныя клінікі ў анексаваным Крыме адмовіліся рабіць аборты, каб, як тлумачылася, зрабіць унёсак у паляпшэнне дэмаграфічнай сітуацыі ў краіне. А ў верасні 2024 году больш за 500 расійскіх прыватных клінік перасталі рабіць аборты. Калі б жанчыны ў Расіі больш нараджалі, ім было б прасцей адпраўляць сыноў на вайну, заявіў у 2022 годзе настаяцель храма велікамучаніцы Варвары пры штабе ракетных войскаў стратэгічнага прызначэння Михаил Васильев у эфіры тэлеканалу «Спас». У адказ на гісторыю жанчыны, якая схавала сына ад мобілізацыі на Канарскіх выспах. У каждой даме от природы Господь в большинстве случаев попустил родить множество деток. Если дама, исполняя эту заповедь Божию, плодитесь и размножайтесь, отказалась от, соответственно, искусственных средств прерывания беременности в самом широком спектре, то, очевидно, ребеночек у нее будет не один, а больше, в большинстве случаев. А значит, ей не так больно и страшно будет, соответственно, с ним расставаться, пусть даже на время. Ці расійскія практыкі забароны абортаў распаўсюдзяцца і на Беларусь у рамках так званай саюзнай дзяржавы і ўсё большага расійскага ўплыву ва ўсіх сферах. Ну, прыйсці гэта сапраўды Беларусь можа, але і такі тренд назіраецца. То есть ёсць галасы царквы, якая кажа, што гэта грэх, гэта нельга рабіць, трэба вадзіць пра абортнае кансультаванне з свяшчэннаслужыцелем і прочае, іншае. Можа прыйсці, але гэта будзе больш такі прапагандысцкі наратыў, мол, сямейныя каштоўнасці і іншае. То есть тут не мае ніякага, ну, я спадзяюся, ні ў кого у сярод чыноўнікаў не ёсць ілюзій, што гэта можа неяк пазітыўна паўплываць на дэмаграфічную бяспеку, як они любят казаць, то есть на нараджанне дзяцей. Я знаю, что в тоталитарном государстве к желанию вообще граждан относятся как-то так очень снисходительно, но это добровольность любого действия, а уж тем более такого, как материнство и родительство, это фактор, который невозможно переоценить. Если кто-то думает, что заставив людей рожать, иметь детей, мы получим больше солдат, больше защитников Отечества, это все глупости, это все фантазии стареющих диктаторов. Мы получим рост преступности. У Беларусі аборты легальныя ад 1955 году. Дзейны закон аб абортах быў прыняты ў 1987 годзе. Яго называюць адным з самых ліберальных законаў аб абортах у Европе. Паводле яго аборт робіцца па жаданні на тэрміне да 12 тыдняў, а пры асаблівых абставінах і шэрагу прычын да 22 тыдняў. У 2014 годзе прынялі закон, які дазваляе дактарам адмовіцца ад абортаў. То і зрабілі гінеколагі ў Лагойску і ў перытанальным цэнтры ў горадні. У сучасным свеце большасць абортаў не хірургічныя, а медыкаментозныя. Зараз медицина шагнула ўперад, і нам не трэба ўжо у большасці колькасці выпадкаў ніякіх хірургічных сродкі. То есть існуюць таблеткі, калі чалавек не мае вельмі вузкага спектру противопоказников, мы просто выкарыстоўваем таблетки, и это происходит больше таким естественным шляхом. То есть просто все выходить, можно так сказать. Лекар контролюе, чтобы ничего не засталося ў мацы, и на гэтым все скончваецца. То есть это медикаментозный аборт, и он ратуе вельмі шмат жизняў жанчын, калі мы кажам про ўвесь свет. То есть там колькасць шла нават на мільёны.
Праваслаўныя, каталіцкія і частка пратэстанцкіх цэркваў лічаць аборт забойствам дзіцяці ва ўлонні маці. Вельмі добра гаварыць пра рэлігіёзныя дагматы, што вось гэта забойства, а астатняе не забойства. А то, што бомбяць соседнюю страну, не забойства, а тое, што адбываецца катаванне, не забойства. Так, сапраўды аборт забараняўся рэлігіямі. Нават у класічнай клятве Гіппакрата аборт забараняецца. Мір не стаіць на месте. Ёсць базавыя чалавечныя каштоўнасці. Нельга рабіць нічога з чалавекам пад прымусам. І калі мы кажам пра амерыканскую пралайферскую рыторыку і не толькі амерыканскую, гэта пра тое, што гэта не народжаны дзіцёнак, мусім і нібыта права эмбрыёна прыраўніваецца да правоў дзяцей у прынцыпе. Але тут ёсць такі казус, што эмбрыён не з'яўляецца асобай. Ён не з'яўляецца дзіцёнкам, пакуль ён не народзіцца. І эмбрыёну трэба 9 месяцаў у чужым теле. Оставьте женщин в покое. Они сами в состоянии для себя решить, быть им матерью или нет. И это не те задачи, в которые должна влазить государство, религия, кто угодно. Если вы религиозный человек, позаботьтесь о своей душе в первую очередь. Як беларусы ставяцца да абортаў? Колькасць беларусаў, якія лічаць, што аборты павінны быць легальнымі, дастаткова вялікая. Але ў апошнія гады яна змяншаецца. Так, паводле апытання Chatham House 24 году, так лічаць 52% апытаных. Тады, як у 2020 годзе такіх людзей было 75%, а ўжо ў 2021 – 63%. Змену ў стаўленні да абортаў сярод беларусаў Беларусі можна патлумачыць масавай эміграцыяй і ўплывам прапаганды, у тым ліку расейскай. За гады незалежнасці колькасць абортаў у Беларусі зменшылася амаль у 10 разоў. Паводле дадзеных Мінздароўя, у 1991 годзе было зроблена больш за 235 тысяч абортаў, а па дадзеным 2017 году беларускі зрабілі больш за 25 тысяч абортаў. Поўнай статыстыкі па колькасці абортаў у апошнія гады няма ў адкрытым доступе. Улады не хаваюць, што зніжэнне колькасці абортаў – адзін з метадаў па вырашэнні дэмаграфічнай праблемы. Нараджальнасць у Беларусі працягвае падаць кожны год прыблізна на 10%. Такія лічбы агучыла ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання намесніца дырэктара РНПЦ «Маці і дзіця» Алена Гашкевіч. У 2023 было зарэгістравана каля 65 тысяч нованароджаных, а 10 гадоў таму іх было 117 997. Чаму не праз забарону абортаў паляпшаецца дэмаграфічная сітуацыя і не нараджаецца больш дзяцей, тлумачыць доктар Салавей. Я праціўнік абортаў, но не з таго боку, што мы павінны стреміцца того, чтобы они сышлі ў ноль. Гэта моя мара, каб мы ўвогуле іх не выконвалі. Але гэта робіцца не забаронай. Калі мы кажам пра Лагойск ці пра іншыя гарады, які невялікія, якія забаранілі аборты, трэба ж разумець, што невялікая цяжкасць жанчыне паехаць у Менск, у соседні горад і зрабіць. То есть мы толькі асложнім яе жыццё, што пасля працэдуры яна будзе вымушана ехаць потым сябе, транспарт. То есть она ўсё роўно гэта зробіць, але мы просто зробім гэта для яе больш складаным. Улады ўздымаюць праблему аборту ў публічнай прасторы, гаворачы пра дэмаграфічныя праблемы. Так старшыня Савету Рэспублікі Наталья Качанова заявіла, што галоўнае ў жыцці нараджаць беларусаў. Лукашенко перыядычна заяўляе, што жанчынам трэба нараджаць, а Васкрасенскія, што беларускія народзяць новых дзяцей замест тых, што з'ехалі. Тым не менш, сам Лукашенко ніколі не выказваўся на тэму абортаў. Чаму? Для рэжыма занадта высокія рызыкі падымаць гэтае пытанне ў палітычную павестку. Гэта значыць абвастраць яго. То бок статус-кво, які ёсць у Беларусі, які быў з самага пачатку, і мы кажам пра праўленне Лукашэнкі, так? То бок яно не змяняецца, людзі пра гэта не кажуць, навошта яго чапаць. Да? Не выклікае ніякіх праблемаў, не выклікае ніякай крытыкі. То бок да моманту, пакуль не з'явяцца актыўныя прапагандысты традыцыйных каштоўнасцяў ці нейкіх рэлігійных прыхільнасцяў, якія захочуць абмежаваць права жанчыны на аборт, да гэтага моманту, хутчэй за ўсё, Лукашенко не будзе павышаць стаўкі па яшчэ адным палітычным пытанні і пераносіць яго з плоскасці там, дзе яно ляжыць даволі нейтральна і не выклікае крытыкі з боку грамадства у нейкае больш палітызаванае, праблематызаванае пытанне. Тэма права на аборт застаецца адной з найбольш гарачых у Злучаных Штатах, Францыі і Польшчы. У 2022 годзе Вярхоўны суд Злучаных Штатаў адмяніў сваё рашэнне 73 году аб праве жанчын на аборт па ўласным жаданні. Цяпер гэтае пытанне будзе вырашацца на ўзроўні заканадаўства кожнага са штатаў. Але даследаванні паказваюць, што легалізацыя аборта ў Злучаных Штатах значна паўплывала на зніжэнне злачыннасці.
Легализация абортов стала основным фактором, который позволил снизить преступность в США. Если вы экономист, то вы и без меня знаете фамилии экономистов Донахью и Левит. Они посмотрели на то, что в США огромными темпами росла преступность с 60-х до 90-х годов прошлого столетия. И эти авторы посмотрели на множество факторов. И оказалось, что самым главным фактором, который повлиял как минимум на 50% снижения преступности в США, была легализация абортов в 70-х где-то годах. С 1991 года по 2001 в среднем в США снизилась преступность на 30%. И главный фактор – это легализация абортов. Летась парламент Францыі прыняў рашэнне аб тым, што права жанчын на перапыненне непажаданай цяжарнасці будзе замацаванае ў канстытуцыі краіны. А ў суседняй з Беларусю Польшчы, нягледзячы на масавыя пратэсты, было прынятае вельмі жорсткае заканадаўства аб забароне абортаў. У выніку польскага закону, які не дазваляе аборты нават у выпадку сур'ёзных генетычных адхіленняў плода, загінулі ўжо некалькі жанчын. Аборт – гэта дрэнна. Пагаджаюцца як тыя, хто выступае за права на аборт, так і прыхільнікі забароны абортаў. Няма ніводнай краіны, якая б сказала, вось у нас нулевы адсотак абортаў. Усё яшчэ гэтага няма. Каб змяншалася колькасць абортаў, нам трэба таксама думаць на перспектыву. І думаць на перспектыву самае эфектыўнае – гэта кантрацэпцыя, зразумела, і гэта сексуальная адукацыя. Прадухіляюць аборт не забарона, намаганні ў галіне сексуальнай асветы, сацыяльная палітыка дзяржавы у падтрымку нараджальнасці, стварэння бяспечнага асяроддзя без гвалту.